Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Сёння, 7 верасня, прайшло ўзнагароджанне пераможцаў незалежнага конкурсу журналісцкага майстэрства «Вольнае слово». Про журналістыку, про стан сучаснай журналістыкі мы паговорым сёння з маім калегам, вядомым журналістам, публіцыстам і, як было сказано у анонсе Еўрарадыё, медыаэкспертам Александра Федута. Я не медыаэксперт. Да, але вот я хотел сказать, что Александр Федута, пачуўшы гэта слово, адразу абурыўся. Ну, я вядомы тым, што час ад часу абураюся на калег, бо я не медыаэксперт. Медыаэксперт – гэта чалавек, які нешта там адсочвае, аналізуе. Я хутчэй медыаперсанаж, таму што я і актыўна публікуюся ў розных медыа, і адначасова да мяне звяртаюцца па пэўныя каментары, і, зразумела ж, я час ад часу выступаю ў якасці персонажа той ці іншай інфармацыйнай заметкі альбо тэкста. Ну так, тым не менш, Александр Федута працягвае, то есть дзейсны журналіст, мы вельмі з вялікай цікавасцю чытаем яго матэрыялы, але з яшчэ большай цікавасцю звяртаемся да яго як да эксперта. Нават час ад часу я рызыкую называць яго палітолагам. Ну, вы ведаеце, што пасля гэтага будзе. Да, таму гэтым разам я так рызыкаваць не буду, просто як да калегі, як да журналіста з вялікім жыццёвым і творчым досведам. Спадар Александр, вот вы сёння былі на ўручэнні прэміі «Вольнае слово», глядзелі на людзей, якія сталі пераможцам, бачылі іх матэрыялы. Апошнім часам, ну, я так разумею, что это перыядычна ўзнікае, калі пачынаюць казаць, што журналістыка памірае на, можа быць, замест вот таких традыцыйных журналістаў прыходзяць розныя блогеры, там, каментатары ў Фейсбуку і гэтак далей. Ваше адчуванне? На жаль, памірае не журналістыка, але журналісты. Адыходзяць нашыя калегі. Вось апошнім часам памёр вядомы журналіст Юрый Тапарашаў, былы намеснік газеты, якой ужо таксама няма, газеты «Феміда», намеснік галоўнага рэдактара. На жаль, зусім нядаўна адышоў мой больш маладзейшы за мяне калега, заснавальнік інфармацыйнага агенцтва «Белапан» Алесь Ліпай. І гэта страты, якіх, на жаль, ужо не вернеш. Але журналістыка, у тым ліку і незалежная журналістыка, працягваюць існаваць. І калі, напрыклад, я глядзеў учора шорт-ліст тых, хто быў высунуты на ўзнагароды на прэміі «Вольнае слово», я сам двойчы з'яўляюся лаўрэатам гэтай прэміі, я зразумеў, што вось усё гэта тыя тэксты, дзе мяне ўжо няма. Яны па тых тэмах, яны той якасці, на якую я час ад часам ужо не здольны. І гэта, мажліва, пэўная зайздрасць у мяне гаворыць, таму што я бачу, як прыходзіць маладая генерацыя беларускіх журналістаў. І гэта вельмі цікавыя людзі. Іх вельмі цікава чытаць. У мяне ёсць там, напрыклад, вось такая 5 журналістаў. Калі я бачу іх прозвішча, я заўжды пачну чытаць менавіта з іх тэксту. Я чытаю той ці іншы інтэрнэт-рэсурс, дзе яны працуюць. Я бачу загаловак, які мяне цікавіць, тэму, якая мяне цікавіць. Праз хвіліну я ведаю, што гэта адзін з гэтай 5 напісаў той ці іншы тэкст. І гэта вельмі добра, што мы старэем і адыходзім на пенсію, скажем так, журналісцкую, а прыходзяць тыя маладыя, для якіх мы ўжо плюсквамперфект.
даўняя нейкая мінушчына. Ну, вось вы крыху апярэдзілі маё пытанне. Я хацеў зачапіцца за ваше слово, што беларуская журналістыка, незалежная журналістыка існуе. І я хацеў спытацца, але ўзровень і якасць гэтага існавання. Але вы, я так разумею, вот сваімі апошнімі словамі далі зразумець, што ёсць. Ведаеце, я магу сказаць, што спачатку быў адзін малады журналіст, які мяне зацікавіў, да? Пасля іх стала 3. Сёння я ўжо казаў, што 5. Я думаю, што праз тыдзень, вось калі я яшчэ пачытаю некалькі тэкстаў тых, хто атрымаў сёння, іх будзе ўжо 8. Таму што раптам высветлілася, што я чытаў тэксты таго ці іншага лаўрэата, менавіта гэтыя, а ранейшы не чытаў. І гэта значыць, што поле майстэрства, яно павялічваецца, пашыраецца. І прабачце, ну мы кажам пра тое, што вось яны чагосьці не ведаюць, чагосьці не ўмеюць. Ну, па-першае, гэта прыйдзе з узростам, з досведам. А па-другое, яны ўсё роўна больш разняволеныя і больш вольныя і ў фармулёўках, і ў думках, і ў выбары тэмы за іх калегаў, якія працуюць у дзяржаўных медыя. І ў гэтым сэнсе, напрыклад, Артёму Гарбацевічу, да? Артёму Шрайбану, Руслану Гарбачову, Дмітрию Гурневічу, Алесю Пілецкаму, Адар'і Гуштын, ім больш пашанцавала. Так, яны не ведаюць, ці атрымаюць яны заўтра зарплату. Ну, мажліва, апроч тых, хто там працуе на Радыё Свабода, зразумела, што там больш шансаў утрымацца, чым у астатніх недзяржаўных беларускіх медыя. Але усе астатнія, яны рызыкуюць тым, што іх будуць хапаць, што іх будуць лішаць акрэдытацыі, што па іх тэкстах будуць узбуджаць пэўныя крымінальныя справы. Але яны пішуць цікава. Ведаеце, я былы школьны настаўнік, і, напрыклад, я ведаю, што такое напісаць тэкст, які напісала Дар'я Гуштын па справе вось гэтага хлопца Даната, які нібыта пакушаўся на жыццё сваёй настаўніцы рускай мовы. Я ведаю, што такое напісаць гэты тэкст, як трэба паспрабаваць прааналізаваць, што адбываецца ў думках гэтага хлопца. А таксама прааналізаваць усе абставіны справы. Ну так, Дар'я маладая яшчэ дзяўчына, яна ўсё гэта яшчэ памятае, мажліва, з уласнай школы. Але гэта ўсё роўна, гэта вельмі моцная, вельмі канкрэтная журналісцкая праца. Паглядзіце на вельмі сціплага хлопца Артёма Гарбацевіча. Яму сёння было нават трошкі сорамна за тое, што да яго была вось такая ўвага. Але тое даследаванне, якое ён зрабіў, сапраўднае даследаванне, расследаванне журналісцкае таго, як мы пераплочваем за бясплатныя медыцынскія паслугі нашых дзяржаўных медыцынскіх установаў. І гэты тэкст з'явіўся, наколькі я памятаю, яшчэ да пачатку справы врачэй, так называемай. І, ну, звычайна, такія тэмы пісалі заўжды такія сталыя людзі, якія самі трошкі хварэюць усё. А тут стаяў малады хлапец, які цалкам здаровы, яму гэта на ўласным досведзе можа быць невядома. А тэкст атрымаўся выдатны. І мне вельмі шкада, што, напрыклад, газета, у якой ён працуе, сышла з паперы і засталася толькі ў інтэрнэце. Таму што вось менавіта гэты тэкст прачыталі бы перш за ўсё тыя ўжо немаладыя людзі, якія жывуць у беларускай глубінцы, як кажуць, ну, не любяць шмат хто слова правінцыя у адносінах да малых і сярэдніх гарадоў. Так? Ну вось тыя людзі таго ўзросту, які амаль што не карыстаюцца інтэрнэтам, яны не даведаюцца пра тое, як насамрэч з імі абыходзіцца наша сацыяльная дзяржава. Вы сказалі пра тое, што вот некаторыя журналісты не ведаюць, ці атрымаюць яны заўтра заробак за сваю працу.
Неяк мне один вядомы рок-музыка сказаў, што для того, каб добрыя рок-песні атрымліваліся, рокер павінен быць бедным, галодным, бітым міліцыянерамі і, можа быць, крыху п'яным. Вот умовы, у якіх даводзіцца працаваць журналістам, можа быць, вот эта вот незразумеласць з зарплатамі, незразумеласць з адносінамі з дзяржавай, як яна ўплывае на якасць? Ну, насамрэч, яна вельмі дрэнна ўплывае. Таму што рэдакцыя не можа ўтрымліваць вялікай колькасці журналістаў. Яна павінна эканоміць, і таму атрымліваецца, што журналіст у незалежным медыа – гэта журналіст, які мусіць умець пісаць на цалкам розныя тэмы. Як вось, напрыклад, мои калегі па газеце «Народная воля», там Алесь Сівы, Марына Коктыш, Марыя Эйсман. Яны людзі, ну, цалкам універсальныя, яны могуць пісаць аб усім. Але гэта патрабуе ад іх адначасова і больш шырокага такого кругагляду. Яны мусяць адсочваць адначасова, што адбываецца ў палітыцы, у эканоміцы, у сацыяльнай сферы, што адбываецца ў замежжы бліжнім, у замежжы дальнім. І, ведаеце, з імі цікава размаўляць. На жаль, у нас не шмат часу, каб размаўляць менавіта таму, што ў рэдакцыі працуе не шмат людзей. Ўсё ж такі вот такія складанасці з аднаго боку прымушаюць журналістаў і больш шырака глядзець на свет, больш тэм вывучаць, з другога боку, конечно, гэта складана. А вот узаемаадносіны з уладамі незалежнай журналістыкі, як гэтыя стасункі ўплываюць? Калі у медыа, у незалежным беларускім медыа не было ніводнага вобшуку, гэта значыць, што медыа працуе дрэнна. За ўсю гісторыю існавання кожнага сапраўды ўплывовага беларускага незалежнага медыа хаця б аднойчы былі вобшукі, былі допыты, была канфіскацыя кампутараў, і глядзелі, што там ёсць, і адкуль вы атрымліваеце інфармацыю. І тое, што адбылося ў Тутбаі альбо Белапане у гэтым годзе, і Народная воля праз гэта праходзіла, і, наколькі я памятаю, і у вас былі пэўныя непрыемнасці ў Еўрарадыё. Два разы. Канкрэтныя. І час ад часу яны, здараецца, ва ўсіх. Зразумела, што ёсць медыа, якім прасцей, таму што за іх адразу ў стане тая ці іншая амбасада. Вось, але пэўны раз здараецца так, што і гэта не дапамагае. Таму, на жаль, трэба канстатаваць, што наша ўлада прымушае нас трымацца ў форме. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Зараз кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Праз 3 хвіліны мы з Александром Іосіфовичем вернемся ў студыю і працягнем размову пра незалежныя медыа, іх жыццё і ўвогуле стан сучаснай беларускай журналістыкі. Слухайце Еўрарадыё. Для вас працуе ў студыі Зміцер Лукашук. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Я дивлюсь телевізор, і мене там майже все кумарить. Щось просто дратує, а щось відверто харить. Перемикаю радіоканали, а там одне й те ж саме. Та я цього не хочу, та я цього не хочу, я хочу щось цікаве. Але надія не вмирає. Що зараз буде щось, що зараз буде щось, що зараз буде щось, що ще
Я гортаю журнали, там майже все чуже для мене. Одне для маргіналів, а інше тільки для богеми. Заходжу до крамниці, куплю, що заманеться. Та дуже рідко тішить все те, що продається. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Пры мікрафоне Ганна Балахович і кароткі выпуск навінаў. Станіслаў Шушкевіч больш не будзе кіраўніком беларускай сацыял-дэмакратычнай грамады, інфармуе Тутбай. Палітыку 83 гады, партыю ён ачольваў з 1998-га. Але цяпер з-за праблем са здароўем у бліжэйшыя выходныя ён не трапіць на 7-й з'езд, які мусіць выбраць новага кіраўніка. Ім можа стаць Сергей Чэрачань, былы сябра праўладнай камуністычнай партыі Беларусі, які стаў намеснікам Шушкевіча ў ліпені сёлета. Станіслаў Станіславович балатавацца не будзе. Расійскае інтэрнэт-выданне «Лента.ру» у сюжэце пра знішчальнік Су-57 выкарыстала кадры выбуху моста ў Жыткавіцкім раёне, піша Тутбай. Але ніякія знішчальнікі ў гэтым выбуху не ўдзельнічалі. Аварыйны аўтамабільны мост праз Прыпяць злучаў Тураў і Жыткавічы. Летась на ім выявілі расколіны, мост перакрылі, а потым узарвалі. Спецыялісты МНС выкарысталі больш за тону выбухоўкі. На падрыхтоўку пайшло 5 дзён. Ад пачатку года беларусы прынеслі ў абменнікі больш за 6 мільярдаў долараў. Як інфармуе прэс-служба Нацбанка, за той жа перыяд насельніцтва купіла каля 5 мільярдаў долараў. Такім чынам, чысты продаж склаў больш за мільярд долараў. Падобная сітуацыя была і летась, атрымліваецца, што зберажэнні беларусаў працягваюць змяншацца. Брэсцкая «Дынамо» павінна выплаціць 400 тысяч долараў тысяч кампенсацыі гродзенскаму «Нёману». На гэта яму далі 30 дзён. Такое рашэнне прыняў камітэт па статусе і трансферах футбалістаў Асацыяцыі Беларуская федэрацыя футбола. Клуб «Нёман» дагэтуль не атрымаў кампенсацыю за падрыхтоўку і навучанне футбаліста Паўла Савіцкага, які перайшоў у брэсцкае «Дынамо» ў снежні мінулага года. Сёння адбылося чарговае ўзнагароджанне пераможцаў конкурса Беларускай асацыяцыі журналістаў «Вольнае слова». Адразу пасля выпуску навін у нашым эфіры мы працягнем нашу размову пра стан сучаснай беларускай журналістыкі і яе будучыню з вядомым журналістам і літаратуразнаўцам Аляксандрам Фядутам. Заставайцеся з намі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В студыі па-ранейшаму для вас працуе зміцер Лукашук. Маім госцем сёння з'яўляецца вядомы беларускі журналіст-публіцыст Аляксандр Фядута, і мы працягваем размаўляць пра сённяшні стан беларускай журналістыкі. Спадар Александр, вось мы пагаварылі з вами пра умовы працы журналістаў, пра умовы існавання беларускай журналістыкі. Не магу не закрануць справу Белта. Вот як, на ваш погляд, гэтая справа адбілася на нашай журналістыцы? Па-першае, мы згубілі чалавека. Я лічу, што ў той момант, калі распачалася справа Белта, Алесь Ліпай, заснавальнік Белапана і дырэктар Белапана, мусіў усе свае сілы кінуць на барацьбу са сваёй хваробай, а замест гэтага мабілізаваўся на зусім іншым. І хвароба яго адняла. Гэта, на жаль, тая страта, якую мы ўжо не здольныя кампенсаваць ні блізкім, ні чытачам, ні ўсяму беларускаму грамадству. Таму што Алесь быў больш за журналіста. Ён быў арганізатар медыяпрасторы. Ён працаваў на тое, каб людзі атрымлівалі інфармацыю. Не толькі сам пісаў тэксты, але ствараў умовы, каб гэта інфармацыя, аб'ектыўная інфармацыя даходзіла да чытача, да карыстальніка. Што тычыцца справы Белта? Была зроблена, не памятаю, учора ці сёння, заява спадара Наскевіча, які сказаў, нічога не будзе, там не будзе такого суровага пакарання, да, там нічога ж. Калі вы мелі на ўвазе, што і пакарання суровага не будзе,
і што ўсё гэта насамрэч не прадстаўляе сапраўды вялікай небяспекі для грамадства. Чаму гэта было зроблена так гвалтоўна? Чаму трэба было хапаць людзей, хапаць гэтых жанчын і дзяўчат, не казаць сваякам пэўны час, дзе яны знаходзяцца? Пасля ах, так, ну ўсё роўна. Усё можна было зрабіць прасцей. Сапраўды выклікаць на допыт, взять подписку в невыезде. Все, працуйце далей, хлопцы, дзяўчат. І гэта было бы больш на карысць не толькі справе, бо я наогул лічу, што тырыць інфармацыю нават у Белта дрэнна. Вось, я апынуўся ў такой на медні вельмі дрэннай сітуацыі, калі мяне запрасілі на прамы эфір у студыю «Спутніка», і там сидзеў прадстаўнік Белтэлерадыёкампаніі, ну, чалавек, які кажа, тырыць тэксты нельга, тырыць інфармацыю нельга. І што я мушу яму казаць? Можна. Я ведаю таксама, што нельга. І ўсе мы ведаем, што нельга. І тут, мажліва, пэўныя менеджерскія, кіраўніцкія нейкія недахопы ў працы, да? Таму што трэба было растлумачыць, што не. Гэта сапраўды дрэнна. Давайце шукаць мажлівасць неяк інакш працаваць з гэтай інфармацыяй. Ну, выйдуць нашыя тэксты праз 15 хвілін пасля белтаўскіх, але прабачце, і сумленне будзе чыстае, і ўсё роўна прачытаюць нас, а не Белта. А зараз, ну, гэта, на мой погляд, самая дарагая рэкламная кампанія дзяржаўнага беларускага інфармацыйнага агенцтва. Таму што ўжо адно жыццё гэта кампанія адабрала. Спадзяюся, што не адбярэ свабоды ў людзей, спадзяюся, што не адбярэ больш жыцця ні ў каго, і вельмі спадзяюся на тое, што не адаб'е жадання ў журналістаў і Белта, і Белапана, і Тутбая, і ўсіх іншых незалежных сродкаў масавай інфармацыі працаваць аператыўна і даваць сумленную інфармацыю і сумленныя нейкія характарыстыкі таго, што яны бачаць і пра што яны самі даведаліся. Калі паглядзець нават на больш такім нізкім узроўні, чым смерць паважанага гаспадара Ліпая, але вот тое, што, як вы сказалі, колькі каштавала гэтая рэкламная кампанія, то калі падлічыць, колькі ўжо затрачана грошай на правядзенне там следчых дзеянняў, працы следчых, праслушкі і ўсё гэтак далей, то гэта, думаю, нашмат больш, чым тыя міфічныя грошы, якія згубіла Белта. Ведаеце, я не ведаю наогул, якія грошы згубіла на гэтым Белта. Таму што Белта насамрэч атрымала падпіску ад тых, ад каго яна, каму яна выдала гэтыя паролі. І, прабачце, гэтыя установы, яны могуць там, напрыклад, судзіцца з карыстальнікамі па-за межамі сваіх установаў, да? Вось, але тое, пра што вы сказалі, як навуковец я зараз займаюся справай філаматаў. Гэта тайныя студэнцкія таварыствы Віленскага універсітэта пачатку 19 стагоддзя. Так вось, калі ўжо следства скончылася, быў зроблены падлік і зроблены каштарыс таго, колькі каштавала гэта следства. І яно, усе гэтыя дзяржаўныя затраты былі пералічаны паміж падследчымі, паміж гэтымі хлопцамі, філаматамі, якіх дапытвалі. І нейкія з іх 20 год пасля таго, як скончылася следства, яшчэ працягвалі сплочваць вось гэтую запазычанасць перад расійскай імперыяй. Таму дзяржава заўжды знойдзе, якім чынам свае страты перакласці на нашыя з вами плечы. Колькі дзяржава заплаціла за правядзенне следчых дзеянняў? Я думаю, яна заробіць на нас трошкі.
Ну да, тут у справе этой Белта ўвогуле как бы цікава, калі Белта жыве за наши падаткі, за наши з вами грошы, то я заплаціў за іхнюю працу, чаму я яшчэ павінен у іх плаціць дадаткова, купляць інфармацыю? Ну, ведаеце, насамрэч шмат чаго, калі у нас бюджэтная медыцына, я не магу прайсці своечасова пэўную працэдуру, так, напрыклад, гастраскапію, так, і я мушу ісці і плаціць у прыватную клініку, дзе гэта зробіць без чаргі, а мне гэта трэба хутка. Ну, так прабачце, навошта мне такая бясплатная медыцына? Лепей я буду ведаць, што там я раблю пэўныя страхавыя лячэнні, і я магу прыйсці да свайго кансультанта, медыка, і ён мяне кудысьці направіць, дзе я прайду за свае грошы тую ж самую працэдуру, але без чаргі і якасна. Мы шмат гаворым пра тое, што дзяржава, дакладней, можа быць, чыноўнікі, улады не любяць незалежных журналістаў. А вот як вы думаеце, няўжо яны сапраўды не разумеюць, што мы не ворагі ні краіне, ні ім? Ведаеце, зноў 19 стагоддзе, да? А калі галоўным незалежным журналістам і галоўным апозіцыянерам у расійскай імперыі быў палітычны эмігрант Александр Іванович Герцен, Іскандер. Вось ягоныя выданні «Колакал» і «Палярная зорка» ляжалі у кожнага вышэйшага чыноўніка расійскай імперыі, і нават у імператара. І ўсе ведалі, што калі ты хочаш, каб імператар аб нечым даведаўся, і у цябе няма такой мажлівасці, трэба, каб пра гэта напісаў Герцен. І ёсць такая выдатная кніжка «Герцен супраць самаўладдзя» Натана Эдельмана, дзе распавядаецца у тым ліку пра некалькі выпадкаў, калі вышэйшае чынавенства, як зараз кажуць, злівала інфармацыю Герцену, каб ён напісаў, і імператар даведаўся пра тое, што адбываецца ў Расіі. Ну, вы ж памятаеце, як казаў на нейкіх нарадах Александр Егорович, калі выходзіла яшчэ беларуская дзелавая газета, ён казаў, чаму я даведваюся не ад КДБ, а ад БДГ. Было і такое. І я думаю, што і зараз, калі прэзідэнт кажа, што ось я чытаю народную волю, я думаю, што ён чытае народную волю проста таму, што ён чалавек, як і я, старой фармацыі, і ўсе гэтыя твітары, фейсбукі і гэтак далей нам уже цяжка ўспрыняць як нешта аб'ектыўнае. Таму сапраўды для яго галоўным рэдактарам краіны мусіць з'яўляцца Іосиф Сярэдзіч. Таму што Сярэдзіч піша пра тое, пра што не напіша Савецкая Беларусі, як бы яна ні называлася, пра што не напіша Рэспубліка і пра што не напіша Белта. Ну так, а я ведаю, што, хай можа быць, як вы сказалі, для Александра Рыгоровича вот это ўсе айфоны, плафоны, інтэрнэты, гэта памыйка, але я ведаю, што раздрукоўкі з сайтаў на паперы, каб было так па звычцы, яму вот робяць з Еўрарадыё, са Свабоды той жа, і раздруковачкі на паперы яму даюць матэрыялаў і артыкулаў. Як вы лічыце, вот ўсё тое, пра што мы зараз сказалі, дакладней пра умовы існавання, наколькі моцна яны ўплываюць на нашу ўнутраную самацэнзуру, наколькі атрымліваецца ва ўлады запалохваць незалежных журналістаў і журналістыку ўвогуле? Ну, гледзячы па тых тэкстах, якія былі сёння ўзнагароджаныя прэмія «Вольнае слова», усе яны тычацца менавіта адносінаў асобы альбо грамадства з аднаго боку і дзяржавы з другой, і ўсе яны вельмі жорстка крытыкуюць той ці іншы ўзровень дзейнасці нашай дзяржавы, і я бачу, што не атрымліваецца запалохваць. Так, сапраўды, ну, перасталі пісаць такія, я бы сказаў, вельмі крыўдныя для кіраўніка дзяржавы словы, якія, напрыклад, ну, прызваіты чалавек, мажліва, і не выкарыстоўваў бы наогул і ў адносінах не толькі да кіраўніка дзяржавы, але ж і да свайго п'янага суседа Васі.
Да? І тут справа не ў цэнзуры, а ў тым, што журналісцкая супольнасць стала больш выхаванай. Вось. А ўсё астатняе, я не лічу, што існуе цэнзура. Ёсць рэдактар, у якога ёсць свой погляд, і ён час ад часу мне кажа, я з вами не згоден. Вось гэта ваш тэкст, з якім я не згодны, я прапускаю у сваё выданне. А вось гэта, калі ласка, калі у вас ёсць мажлівасць недзе надрукавацца, надрукуйцеся там. Я не супраць. Ну, я проста з гэтым не згоден. І ў гэтым выпадку, якім бы ты не быў журналістам там прызнаным, з іменем, з аўтарытэтам, гэта рэдактар, і гэта ягоная справа. І ты мусіш гэта вызнаваць. І ты не мусіш, ты мусіш лічыць гэта менавіта не цэнзурай, але справай густу, справай досведу, справай сумлення ўрэшце рэшт. Я так разумею, што ўсё ж таки зараз наша журналістыка, яна такая, набліжаецца да стандартаў, як кажуць, заходніх, да стандартаў BBC. Вот як вы лічыце, месца такой барыкаднай журналістыцы у нас павінна быць у краіне? Ці яно прайшло, яна была ў нас? Ці, можа быць, яшчэ час не прыспеў, яна будзе ў нас? Калісьці журналістыка была маладой беларускай незалежнай, і казалася, што галоўнае гэта змагацца з дзяржавай. Зараз журналістыка пасталела і кажа, не трэба змагацца з дзяржавай. Трэба змагацца перш за ўсё за дзяржаву, і па-другое за тое, каб гэтая самая дзяржава стала больш чалавечнай, больш беларускай, больш дэмакратычнай. І гэта бачна і па інтанацыях нашых з вами калегаў, і час ад часу, прабачце, бачна і па вашых асабістых інтанацыях раней, наколькі я памятаю, вы маглі быць больш рэзкім у адносінах да таго ці іншага чыноўніка. А зараз, ну, мажліва, узрост, мажліва, трошкі таксама выхаванне, але сапраўды нешта адбываецца, нешта праісходзіць, і тое, што адбываецца, ідзе на карысць. Журналістыка сталее. Журналістыка сталее, але у добрым сэнсе. Яна становіцца больш разумная, больш такая вывераная, больш дакладная, больш стандартам адпаведная, калі... Я не ведаю, што такое стандарты журналістыкі. Калі журналістыка стандартна, мне яна не цікава. Артём Шрайбман альбо Артём Гарбацевіч, яны не стандартныя. Прабачце, і Зміцер Лукашук, і Алесь Пілецкі ў сваіх рэпартажах. Яны таксама не стандартныя, яны асобы. І менавіта за тое, што вы асобы ў сваіх тэкстах, вы і атрымліваеце ўзнагароды. Прабачце, калі гэта будзе А плюс Б, альбо 2 × 2 = 4, ну, прабачце, ну, гэта мне не будзе цікава, я гэта прачытаю недзе і без вас. Цікава менавіта тады, калі журналістыку робяць сапраўдныя асобы. І дзякую ім за гэта. Дзякую вам за гэта. Я спадзяюся, што асоб у нашай журналістыцы будзе з кожным годам усё больш і больш. Александр Федута, Зміцер Лукашук працавалі для вас. Слухайце Еўрарадыё. Еўрарадыё.FM